Вас вітае служба інфармацыі тэлерадыёкампаніі «Гомель». У студыі працуе Юлія Масціч. Глядзіце ў гэтым выпуску. На парадку дня рэгіянальнае развіццё. Сёння распачалася вялікая камандзіроўка прэзідэнта ў Гомельскую вобласць. Кангламерат навукі і практыкі. РНПЦ прымае пацыентаў з 50 краін свету, але галоўная ўвага жыхарам пацярпелых раёнаў. Гатоўнасць рэагаваць. Выратавальнікі праводзяць вучэнні на гарадскіх аб'ектах. А зараз аб гэтым і іншым больш падрабязна. Другое жыццё для тэхнікі і жалезная дысцыпліна ў аграсервісе. Прэзідэнт Беларусі Александр Лукашенко з рабочай паездкай наведвае Гомельскую вобласць. Пляцоўкай для сур'ёзнай размовы выбраны Мазыртэхсервіс. Задача ад першага зразумелая. Тэхніка павінна працаваць, а рамонт быць якасным і своечасовым. Праграму семінара нарады адкрыў агляд выставы адноўленай тэхнікі, далей абмеркаванне важнейшых задач для кожнай вобласці. З навінамі з Татьяна Пеменёнкова. Курс на поўдзень, мэта, рэгіянальнае развіццё. Прэзідэнт распачаў рабочую паездку з Гомельшчыны. Першы ў графіку – Мазырскі раён. Тут у цэнтры ўвагі Мазыртэхсервіс. Гэта не проста рамонтная база, а сапраўдны тэхцэнтр для аграрыяў і лесаводаў. Это агрегат питающий, измельчающий. Уже КГ-6 оно не выпускается, но так как если не ремонтировать, оно станет под забор. Мы ремонтируем, и техника дальше работает. Порядка 250 машин в эксплуатации. Праблема сервісаў сёння выходзіць на першы план. Сучасны трактар або камбайн – гэта ўжо камп'ютар на колах, і паправіць яго ў полі не заўсёды магчыма. Кіраўнік дзяржавы канстатуе і кадравае пытанне. Старая гвардыя рамонтнікаў на заслужаным адпачынку, а маладым не хапае настаўніцтва. Надо привлечь стариков. Они подготовят молодежь, приучат их. Мазыртэхсервіс – гэта эталон, які Александр Лукашенко параўнаў з сапраўдным заводам. Як адзначыў прэзідэнт, гэта абласны ўзровень, а можа нават і вышэй. Такая база – гэта дорага і амбіцыйна, але менавіта такія вузлавыя цэнтры становяцца кропкамі апоры для ўсяго рэгіёну. Пакуль нехта чакае паставак за мяжы, нашы аграрыі не проста рамантуюць ужо старыя машыны, а таксама ствараюць і ўласныя камплектуючыя. Так Мазыртэхсервіс за апошнія 3 гады стварыў прамысловай прадукцыі на 4,5 мільёны рублёў. Але арыенцір для рэгіёнаў не маштаб, а перш за ўсё эфектыўнасць і даступнасць сервісу ў кожным раёне. Адно з асноўных пытанняў семінара нарады – стварэнне і развіццё райаграсервісаў. Подобные центры должны быть. Я настаиваю, чтобы они были в каждом районе. Маленьком, большом, неважно. По разным направлениям, которые работают. Вертикаль хозяйственно установлены. Белагросервис, облагросервисы и районные сервисы на базе сельхозтехник. Назвать мы назвали, но очень медленно разворачиваемся по их восстановлению, дооснащению, переоснащению, там, где это надо. Очень медленно. Поэтому нам надо ускоряться. Складаная тэхніка патрабуе ювелірнага сервісу. Александр Лукашенко акцэнтуе ўвагу. З прыходам у палі высокатэхналагічных машын Гомсельмаша і МТЗ старыя метады рамонту больш не працуюць. Пытанне яшчэ і ў іншым. Часам у гаспадарках махаюць рукой на складаную паломку, і учарашні флагман жніва адпраўляецца іржавець на задворкі. Гарантыйны рамонт і якаснае абслугоўванне ў буйных цэнтрах – гэта заслон супраць элементарнай безгаспадарнасці. Хорошо, вот гомельчане нас научили, как эти трактора восстанавливать. Из 2-1 или из 3-2 по-разному получается. И они хорошая техника и дешевле, чем новый. Но если так, списали, под забор поставили, мы должны четко дать сигнал на местах.
Не абышлося без увагі да галоўнага зямлі. Маршрут прэзідэнцкага борта стаў яшчэ і кантрольнай інспекцыяй. Выгляд зверху пацвярджае, Гомельшчына сур'ёзна падцягнулася. Для рэгіёна, як і для ўсёй краіны, парадак на зямлі сёння – гэта пытанне не проста прыгажосці, а выжывання і харчовага суверэнітэту. Планка ўзнята высока ад гаспадарскага падыходу на адным, асобна ўзятым полі да бездакорнай культуры земляробства па ўсёй рэспубліцы. Каб кожны кавалак зямлі працаваў на агульны вынік. Тацяна Піменёнкова, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель». 5 прадпрыемстваў і арганізацый Гомельскай вобласці занесены на рэспубліканскую дошку гонару па выніках пяцігодкі 2025 года. Адпаведны указ падпісаў прэзідэнт. Прадстаўнікі Гомельскага рэгіёна ў ліку 53 лепшых арганізацый розных сфер дзейнасці. Сярод прамысловых прадпрыемстваў адкрытае акцыянернае таварыства «Мазыр-Соль». У сельскай гаспадарцы саўгаскамбінат «Зара». У галіне гандлю «Беларуснафта», «Гомель-Аблнафтпрадукт». У сферы адукацыі Гомельскі дзяржаўны аўтамеханічны каледж. Сярод устаноў аховы здароўя лепшая Брагінская цэнтральная раённая бальніца. Адкрыццё абноўленай рэспубліканскай дошкі гонару адбудзецца напярэдадні свята працы. Ад бульбы да малака інвестар з Узбекістана плануе стварыць бізнес на Гомельшчыне. Напярэдадні перамовы з Мумінджонам Юлдашавым правёў старшыня аблвыканкама Іван Крупко. Галоўны інтарэс гасцей выклікае аграпрамысловы сектар. Размова ідзе аб стварэнні ў нашым рэгіёне вытворчасці поўнага цыкла. Прыярытэты 2 – вырошчванне бульбы і развіццё малочнага і мяснога напрамкаў. Насельніцтва Сярэдняй Азіі імкліва расце і якасныя прадукты харчавання з Беларусі – гэта бренд, які там чакаюць. Нам интересно в Беларуси создать агрокластеры, направление мясомолочные, направление сельского хозяйства по картофелю, также по другим культурам, которые большим спросом пользуются в Республике Узбекистан. Республика Беларусь очень славится своим качественным молоком, качественным мясом. Наперадзе ў дэлегацыі некалькі дзён работы на прадпрыемствах, каб убачыць патэнцыял Гомельшчыны на свае вочы. За 4 дзесяцігоддзі пасля чарнобыльскай катастрофы медыцынская дапамога зрабіла каласальны рывок ад пошуку рашэнняў у экстранным парадку да тэхналогій, якімі сёння цікавяцца сусветныя навукоўцы і практыкі. Пасля аварыі на Чарнобыльскай АЭС у зоне радыёактыўнага забруджвання апынулася 3600 населеных пунктаў з насельніцтвам больш за 2 мільёны чалавек. Менавіта ў Гомельскай вобласці, дзе сканцэнтравана большая частка пацярпелых раёнаў, стварылі рэспубліканскі навукова-практычны цэнтр радыяцыйнай медыцыны і экалогіі чалавека. Унікальны мультыфункцыянальны комплекс. Штогод тут атрымліваюць стацыянарнае лячэнне каля 15 тысяч пацыентаў, кансультацыі 70 тысяч. Галоўны прынцып працы – ранняя дыягностыка. Выязная брыгада цэнтра штогод аглядае да 12 тысяч жыхароў пацярпелых раёнаў, трэць з якіх – дзеці. Толькі за апошнія 2 гады спецыялісты выявілі 16 выпадкаў раку шчытападобнай залозы на ранніх стадыях. Эфектыўнасць гомельскіх практык прызнана ва ўсім свеце. За час існавання цэнтра па дапамогу звярталіся грамадзяне з 53 краін. Это учреждение – это конгломерат науки и практики. Здесь проводятся как научные исследования и разработки, которые направлены на совершенствование оказания медицинской помощи. Также это учреждение занимается вопросами обеспечения специализированной высокотехнологичной медицинской помощи пострадавшему населению. На базе цэнтра прайшла міжнародная навукова-практычная канферэнцыя «Сучасная праблема радыяцыйнай медыцыны ад навукі да практыкі», якая аб'яднала больш за 200 удзельнікаў. Напярэдадні 40-й гадавіны аварыі на Чарнобыльскай АЭС у абмеркаванні актуальных пытанняў уключыліся ўрачы, навукоўцы, эксперты з Беларусі, Расіі, Кітая. Галоўная мэта сустрэчы – абмен назапашаным вопытам на стыку радыяцыйнай і клінічнай медыцыны, радыяцыйнай экалогіі, эпідэміялогіі і радыёбіялогіі. Узгаранне ў гандлёвым цэнтры, эвакуацыя людзей і ліквідацыя пажара. Тактыка спецыяльнае вучэнне па ліквідацыі надзвычайнай сітуацыі і яе наступстваў сёння правялі гомельскія выратавальнікі. З месца падзей Олеся Федарцова. Руководителям структурных подразделений просьба обеспечить эвакуацию сотрудников и посетителей.
Пах дыму і адкрыты агонь. Па сцэнарыі на першым паверсе будынка загарэлася тэхніка. Аўтаматычна спрацавала сістэма апавяшчэння і да месца здарэння накіраваны пажарныя разлікі. Параллельна работнікі гандлёвага цэнтра эвакуировали наведвальников. Действия наших сотрудников прошли четко. Согласно расчетному времени были эвакуированы все посетители торгового центра. Также пожарный расчет прибыл вовремя. Прошла эвакуация. Были обнаружены пострадавшие. Выратавальнікі дазналіся пра магчымых пацярпелых і прыступілі да баявога разгортвання. 4 чалавекі эвакуіраваны і перададзены хуткай меддапамозе. Згодна новаму паведамленню, на даху застаўся без прытомнасці работнік арганізацыі з пераломам. Яго выратавалі альпіністы. Мы постоянно совершенствуем свои навыки, тренируемся, учим молодежь. В практике случаи бывают. Именно спасение людей с высотных зданий, сооружений, с деревьев, много чего, со столбов. Усяго ў вучэннях задзейнічалі 14 адзінак тэхнікі і 45 чалавек асабістага складу розных падраздзяленняў. Задачи справились, все пострадавшие своевременно найдены, переданы работникам скорой медицинской помощи. Такие учения проводятся согласно план графика боевой подготовки на 2026 год ежемесячно. Асноўная задача вучэнняў – адпрацоўка навыкаў і зладжанасці работы падраздзяленняў. Яны дапамагаюць адтачыць механізм выратавання ва ўмовах, максімальна набліжаных да рэальных. Наступным адпрацуюць прамысловы аб'ект. Аліса Федарцова, Ігор Марышченка, тэлерадыёкампанія «Гомель». За мінулыя суткі ў выніку моцнага ветру ў Гомельскай вобласці пашкоджаны дах школы. Таксама зафіксаваныя выпадкі падзення дрэў. У вёсцы Старое сяло Рагачоўскага района часткова пашкоджаны дах на будынку школы. Навучальны працэс ва ўстанове не парушаны. У выніку падзення дрэва ў аграгарадку Доўск Рагачоўскага района траўму атрымаў мужчына 1966 года нараджэння. Ён знаходзіўся каля свайго прыпаркаванага легкавога аўтамабіля, на які ўпала дрэва. Пасля аказання медыцынскай дапамогі яго адпусцілі дадому. Ноччу дрэва ўпала на дарогу па трасе Р-38 у Чачэрскім раёне. Пацярпелых няма. Моцны вецер паваліў на дарогу і дрэва пад Гомелем. Работнікі даўгалескага лясніцтва неадкладна прыбылі на месца і ўбралі яго. Рух па трасе быў хутка адноўлены. У Гомелі аналагічны выпадак зафіксаваны на вуліцы Юбілейнай. Яшчэ адна ахвяра непагадзі – светлафор побач з паліклінікай на Мазурава. Дарэчы, аранжавы ўзровень небяспекі з-за моцнага ветру абвешчаны ў рэгіёне на нядзелю 26 красавіка. Аператыўныя службы заклікаюць да асцярожнасці. І да іншых тэм. Кожную хвіліну на кухнях Гомельшчыны гатуюць нешта смачнае. Але часам звычайныя бытавыя клопаты абарочваюцца бядой. Забытая на пліце каструля, перагрэты алей, прычыны пажараў, якія можна прадухіліць. Вот так выглядит стандартная кухня. Но специалисты Госэнергонадзора видят здесь десятки скрытых угроз. Первое правило – не оставляйте готовящиеся блюда без присмотра. Второе – держите ручки кастрюль и сковородок подальше от края плиты, чтобы дети или домашние животные не смогли их опрокинуть. В наше время газ является незаменимым помощником в каждом доме. Однако следует знать, что газ не только удобный и экономичный вид топлива. Газ очень опасен при неправильной эксплуатации газоиспользующего оборудования. При эксплуатации газовых плит наиболее распространенными несчастными случаями являются ожоги. Особую осторожность необходимо проявлять при приготовлении блюд с большим количеством жира или масла. Нельзя тушить воспламенившееся масло или жир водой. Посуду с огнем нужно плотно накрыть крышкой. Когда на человеке загорается одежда, не пытайтесь бежать. Пламя разгорится еще больше. Постарайтесь быстрее сбросить одежду. Высокая температура воздействует на кожу тем губительнее, чем дольше и плотнее прижата к ней одежда. Прежде всего необходимо потушить возгорание одежды. Соблюдение правил пользования газом в быту – ваша безопасность. Специалисты советуют раз в месяц проверять вытяжку. Скопившийся жир вспыхивает, как порох от малейшей искры. Имейте на кухне плед или плотную ткань, чтобы накрыть горящий предмет. Если вы почувствовали запах газа, сразу перекройте кран. Откройте окна и не включайте никаких приборов и даже света. И звоните 104 или 112. Кристина Иванушкина, Владислава Голобокина, Валерий Гапанько, телерадиокомпания «Гомель». Гэтыя і іншыя навіны вы можаце знайсці ў нашым тэлеграм-канале, а таксама на сайце ў інтэрнэце па адрасе tvr.gomel.by. На гэтым выпуск завершаны. У студыі для вас працавала Юлія Масціч. Усяго добрага і да сустрэчы ў эфіры.
Эфир телеканала «Беларусь-4» продолжает де-факто. В студии Ирина Гладченко. Здравствуйте. Суд вынес приговор мазырянке, которая ухаживала за инвалидом и убила его во время конфликта. У обвиняемого около 2 лет проживал мужчина, у которого были частично ампутированы ноги. Его банковская пенсионная карта находилась у хозяйки дома, поскольку он не мог самостоятельно покидать квартиру. В свою очередь, женщина приобретала для него все необходимое и заботилась о нем. 19 июля прошлого года в ходе внезапно возникшего конфликта нетрезвая женщина нанесла мужчине с особой жестокостью не менее 13 ударов ножом по различным частям тела. От полученных повреждений потерпевший скончался на месте происшествия. При этом у женщины на иждивении находилось 5 малолетних детей, которые сейчас проживают с отцом. Она состояла на учете у врача-нарколога с диагнозом синдром зависимости от алкоголя. В судебном заседании женщина признала вину частично. Ей назначено наказание в виде лишения свободы на срок 18 лет. За минувшие сутки в результате сильного ветра в Гомельской области повреждена кровля школы. Инцидент произошел в деревне Старое село Рогачевского района. Учебный процесс в заведении не нарушен. Также зафиксированы 2 случая падения деревьев. В Рогачевском районе в агрогородке Довска растение упало на легковой автомобиль, припаркованный возле жилого дома. В результате собственник машины получил травмы. Еще одно падение дерева зафиксировано в Чечерском районе на трассе Р-38. Работники МЧС убрали его с проезжей части, пострадавших нет. В Гомельском районе огонь охватил несколько строений. Пожар зарегистрирован в деревне Чкалово. В результате на территории 3 участков огнем повреждены 3 дома и гараж. Уничтожены 4 хозяйственные постройки. Собственница одного из домов обратилась в учреждение здравоохранения. Ей оказана медицинская помощь. Причина случившегося устанавливается. Рассматриваемая версия – неосторожное обращение с огнем. Уважаемые зрители, соблюдайте правила пожарной безопасности. Будьте внимательны и осторожны при обращении с огнем. В случае пожара звоните по телефону 112. В деревне Казимирово Жлобинского района горел жилой дом. В результате уничтожена кровля, повреждены потолочные перекрытия, стены и имущество в строении. Вероятная причина произошедшего – неосторожное обращение с огнем. На этом выпуск завершен. Оставайтесь с нами и берегите себя. Я Ирина Гладченко. Благодарю за внимание. Мозырская «Славия» примет Неман на старте 5-го тура футбольного чемпионата Беларуси среди команд высшей лиги. Мозыряне начали чемпионат с победы, а потом сыграли в ничью и потерпели 2 поражения подряд. В пятничном поединке команда постарается прервать серию неудач. Гости же идут в первой тройке. Команда Игоря Ковалевича стартовала с ничьей, а затем одержала 3 виктории к ряду. В Минске стартовал традиционный международный турнир по боксу «Минск Оупен» памяти заслуженного тренера Беларуси Владимира Бодвинника. В нем принимают участие около 200 спортсменов из 7 стран в возрасте до 16 лет. Парни разыграют медали в 13 весовых категориях, а девушки в 5. В первый день по программе соревнования предварительные бои. Полуфиналы пройдут в субботу, а в воскресенье 26 апреля зрители узнают победителей турнира. Гомельские рыси уступили баскетболистам Виктории в квалификации в 1/4 финала. Брестяне по ходу матча проигрывали с разницей в 17 очков, но во второй половине сумели преломить ход игры и одержали победу со счетом 75-62. Лучшим в команде стал Кирилл Шишловский, который набрал 16 очков, 9 подборов. Команда завершила чемпионат на 9-м месте. В Гомеле проходит турнир по армрестлингу в университете имени Сухого. На ковер вышли около 300 человек, представители всех областей Беларуси и города Минска. Первый день был полностью отдан борьбе на левую руку. И именно здесь определились первые контуры расклада сил в различных весовых категориях. Во второй день борьба развернулась новой силой уже на правых руках. Итоги подведут 24 апреля.